Добры вечар, паважаныя гледачы, добры вечар, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады трэцяга склікання. У нас сёння адбываецца, я не проста так сказаў менавіта трэцяга склікання, бо у нас сёння адбываецца фактычна апошняе агульнае паседжанне каардынацыйнай рады трэцяга склікання перад выбарамі ў каардынацыйную раду, якія адбудуцца з 11 па 17 мая. Таму заклікаю ўсіх прыняць удзел у галасаванні. Вось. І зараз у нас на парадку дня прапанова ад камісіі па статуту, якую мы папярэдне абмяркоўвалі з кіраўніком камісіі па статуту, аб пераходным перыядзе, які будзе адбывацца пасля выбараў у каардынацыйную раду 4-го склікання. І таму я перадаю слова старшыні камісіі па статуце Евгену Караулову. Калі ласка, Евген. Всем прывітання, клічуся Евген Караулов, старшыня камісіі пытання статута і іншых унутраных дакументах каардынацыйнай рады. Значит, тады перайду адразу да пунктаў статута, які датычны пераходнага перыяда, калі скончваецца паўнамоцтвы мінулага склада, пачынаецца нова і гэтак далее. Значит, згодна з пунктам статута 4.2.3 тэрмін паўнамоцтваў спікера і віцэ-спікера каардынацыйнай рады роўны тэрміну паўнамоцтва бягучага складу каардынацыйнай рады. Калі толькі такія паўнамоцтвы не былі спынены датэрмінова агульным паседжаннем КР у адпаведнасці з гэтым рэгламентам. Пункт 4.4.8 паўнамоцтва кіраўніка сакратарыята мінулага склікання скончваюцца ў дзень абрання кіраўніка сакратарыята новага склікання. Што датычна кіраўнікоў камісію, то звычайна ўсіх, калі мы там галасавалі за стварэнне камісію, то у них там было пазначана, што камісія дзейнічае до конца гэтай кадэнцыі, адпаведна яны таксама будуць распускацца, калі скончыцца тэрмін нашай кадэнцыі. Далее, што датычна непасрэдна тэрмінаў паўнамоцтва саміх дэлегатаў і каардынацыйнай рады. У нас напісана ў статуце так. Пункт Е1.1.1 каардынацыйная рада складаецца. Прабачце. 80 дэлегатаў, якія абіраюцца тэрмінам на 2 гады на аснове ўсеагульнага, свабоднага, роўнага і прамога выбарчага права пры таемным галасаванні. Пункт 1.1.4 тэрмін паўнамоцтва дэлегатаў КР пачынаецца з дня першага паседжання новаабранага склада. Пачаткам гэтага паседжання заканчваецца тэрмін паўнамоцтва дэлегатаў папярэдняга складу каардынацыйнай рады. Пункт 2.2 тэрмін дзеяння паўнамоцтва дэлегатаў КР складае 2 гады з моманту правядзення першага агульнага паседжання яго складу. Пункт 2.2.1 першае паседжанне новага склада каардынацыйнай рады праводзіцца не пазней, як у месячны тэрмін пасля абвяшчэння вынікаў выбараў. Рашэнне аб даце і часе паседжання старшыні і сакратара паседжання, таксама парадку дня прымаюцца дэлегатамі новага склада каардынацыйнай рады шляхам галасавання. Паўнамоцтвы старшыні і сакратара лічацца спыненымі з моманту абрання спікера і сакратара каардынацыйнай рады. Ось. Ну, тут просто, мне здаецца, невеликая праблема можа быць, што тут уже все дадам, да, што у нас было як бы 2 першых паседжання, фактычна. Одно з іх называлось просто великое паседжанне, калі было агульнае паседжанне КР2 і КР3, а самае першае паседжанне, якое так і называецца, адбылося у нас толькі 10 ліпеня 2024 года. Ось. І адпаведна, калі тэрміны паўнамоцтваў нашай бягучай кадэнцыі 2 гады, то лагічна, напэўна, было бы праводзіць там где-то бліжэй до 10 ліпеня. Так? Але тут парушаецца пункт, што у нас павінны ў месячны тэрмін пасля выбараў правесціся першае это паседжанне, так як выбары там скончваюцца у нас 17 траўня, то, напэўна, до 17 чэрвеня павінны быць першае паседжанне. Все ж таки. Добра, дзякуй. У меня просто адзінае пытанне. А калі было вось гэтае першае агульнае паседжанне?
В сэнсе вялікае паседжанне. Великое, сумесное. Яно было 12 чэрвеня. 12 чэрвеня. Зразумела. Добра. Можа, ну так, тады зразумела, калі так падсумоўваючы, то бок пасля, умоўна кажучы, 17 мая цягам месяца у нас павінна адбыцца першае агульнае паседжанне, то бок до 17 чэрвеня. Калі мы не бярэм за пачатак кадэнцыі 10 ліпеня. Так я разумею? То бок у нас тут трошки такая праблемка. Зразумеў. Дзякуй. Тады бачу руку. Юрий Губарович, калі ласка. Да, дякую вялікі. Тут насамрэч это засталіся яшчэ некаторыя моманты з того пераходного працэса, скажем, які адбываўся пераходны перыяд. Можа быць, яны не все ўзгоднены. Я бачу некалькі супярэчнасцяў, але не думаю, што они крытычныя. Ну, першае, па тым, як вызначаць тэрмін завяршэння паўнамоцтваў да бягучага склада, ну, ёсць артыкул, дзе прапісана, што да дня першага паседжання новага склада. То есть тут, в принципе, можна кіравацца ім, а не вылічваць вось гэтыя календарныя суткі там ці годы. Потому что тут ён дае нам все ж таки пэўны запас на выпадак якіх-нибудь форс-мажорных абставінаў, якія заўсёды могуць здарыцца, і лепш пазбегнуць з гэтага перыяда ўвогуле адсутнасці хоць нейкага там прадстаўнічага складу Координацыйнай рады. Другі момант, ну, как бы, калі по тэрмінах яшчэ працягваць, то я думаю, што ізноў-такі, калі не будзе ніякага форс-мажора, то можам спакойна ўкласціся ў падрыхтоўку першай сесіі цягам месяца і правесці яе. Адзінае, што яшчэ нейкую невялічкую супярэчнасць, калі так паглядзець і пашукаць в гэтых артыкулах, но палягае ў тым, што паўнамоцтвы новы склад набывае з дня першага паседжання, но да моманта правядзення гэтага паседжання ён мае, скажем так, абавязак вызначыць асобу вядучага там старшыні схода, ну і сакратара схода. Это тэхнічныя пасады, это не абранне спікераў, это не абранне нового сакратара Координацыйнай рады, это хутчэй тэхнічныя пасады тых, хто праводзіць публічнае паседжанне, ну і адпаведна бярэ адказнасць на выстаўленне пытанняў і, скажем так, падпісанне протакола. Я думаю, тут таксама мы можам падысці шляхам мінулай практыкі, то есть каб ужо в працэсе новоабраны склад, калі сфармуе свой чат і інструмент для галасавання, ён мог спачатку прагаласаваць па гэтых двух пазіцыях, а пасля, скажем так, ужо дата першага публічнага адкрыцця схода і лічылась першым паседжаннем. І калі няма пярэчання такой прапанове, но таксама я магу згадаць, што быў у нас запіс, што першае паседжанне вядзе спікер папярэдняга склікання. Калі мы гэта все са статута выкрэслілі, то, напэўна, трэба кіравацца тады палажэннямі пра гэтага старшыню схода і сакратара схода. І, ну так, не буду прагназаваць, конечно, якія там будуць вынікі, але, можа быць, там увогуле не будзе ніякіх канфліктных сітуацый. Тыя ж самыя людзі могуць быць проста атрымаюць пацвярджэнне сваіх паўнамоцтваў на момент, вернее, для проведения этого першего схода. Євген, так, калі ласка. Ну, наколькі мне вядома просто з практыкі, то да, звычайна вот это першае паседжанне, яно праводзіцца там вот старым спікерам, там, напэўна, стары секретарыят. Вот як толькі абіраюць нового спікера, то ён уже становіцца, ну, то старый уже сухой. Это может нам таксама так пакінуць, просто прыбраць пра пункты там про вот этих часовых, якіх спецыяльна для первого паседжання абіраюць. Ну, тут пытанне ў тым, што гэтыя пункты статутныя. Тады трэба змяняць статут, ці ёсць сэнс зараз гэта рабіць. Я тут не вельмі моцна бачу. Я думаю, што, как бы, да, мы там трохі перамудрылі, бо там такая сітуацыя складаная была, палітычная. Вось. Але зараз я бачу просто наступную логіку. Глядзіце, пасля 17 мая у нас месяц да правядзення новага паседжання, і прызначае дату новага паседжання новы ўжо склад ці стары? Вось тут мне пытанне. Ну,
вообще, ну, у нас тут написано так, что прызначае новый склад, хотя ён же фармальна яшчэ не сабраўся. Наколькі веду, обычно у дзяржавах там прэзідэнт склікае першае паседжанне. Ну, не ведаю, ці перададзім мы такое права Светлане Ціхановскай, ці, может, пакінем как-то за старым складам, ці... Ну, але статутна у нас вось пасля менавіта выбараў новаабраныя чальцы каардынацыйнай рады, яны ў якімсьці месцы, да, в чаце ці там на платформе каардынацыйнай рады Google галасуюць і праводзяць адразу галасаванне першае. Гэта прызначаюць старшыню паседжання, сакратара паседжання і дату паседжання. Так я разумею. Ну так, толькі пры гэтым там напісана, што там у них паўнамоцтва пачынаюцца, калі пачнецца вот это першае паседжанне. Ну так, але яны могуць прызначыць, у іх ёсць паўнамоцтва прызначыць гэта. У іх ёсць паўнамоцтва прызначыць. Праісцікае гэта са статута, што паўнамоцтва прызначыць гэтае паседжанне ў іх ёсць. Уже паўнамоцтвы як чальцоў каардынацыйнай рады прымаць там рашэнні ў межах статута каардынацыйнай рады ўжо пасля першага паседжання. Таму адзінае, што тады тут гляджу на сакратарыят у першую чаргу, па выніках выбараў, там, калі будзе ўжо зацверджаны склад, зацверджаны вынікі выбараў каардынацыйнай рады, то тады гэта будзе ўжо фактычна задача сакратарыяту далучыць гэтых людзей новаабраных да платформы каардынацыйнай рады ці стварыць адпаведную Google форму для іх на платформе каардынацыйнай рады, каб яны маглі прагаласаваць. Ну, магчыма, вось так я бачу. Ці адразу стварыць і чат, і там ужо скінуць гэтую платформу. Ну, вось тут просто гэта тэхнічная рэч, але іх важна абмеркаваць, бо, як кажуць, транзіт улады – гэта вельмі важная рэч, каб у нас не адбывалася ніякіх эксцэсаў. Дзякуй, Еўген. Ну, так, можем так зрабіць, просто адзінае, што тут не зусім згодна, што, ну да, как бы конец у нас, но мы ўсё яшчэ легітымныя, там прымаць какие-то рашэнні, тым ліку змяняць статут, і як бы калі мы вот зараз, напрыклад, там лічым, што может не зусім что-то так, то што мешает нам вот зараз змяніць, і тым самым, ну, і на будучыню такі зрабіць падмурак. Калі мы ну, как бы лічым, што нешта не так, то не думаю, што трэба тэмперацца, што да 103 дні да галасавання ці нешта такое. Юрый, калі ласка. А ёсць формуліроўкі па зменах? То есть, што канкрэтна? Іх няма, но я магу падрыхтаваць, калі такі будзе запыт. Ну, вот с этим надо было зайти на сегодняшнее поседжение, тогда мы могли бы, может, зараз в процессе одразу и оценить, бо на самом деле уже час сбегая. Это мы будем, коли выносить на голосование, то фактично в процессе уже голосование за новый склад. Ну, как-то так будет выглядать. Ну, нам як бы ничто не перешкажае это зрабіць і пасля выбораў нават, як бы мы ўсё яшчэ будем легітымныя до першого паседжання. Моя ўсё ж таки прапанова зараз не чапаць статут, а просто пайти тэхнічным шляхам, каб стварыць чат для чальцоў каардынацыйнай рады, якія абраліся 4-го склікання, і туды скінуць гэтую галасавалку Google Docs платформы каардынацыйнай рады, каб яны адразу прагаласавалі па 3 пытаннях. Дата першага паседжання не пазней за 17 чэрвеня, так я разумею. Старшыня паседжання, яны ў чаце можна там сабраць прапановы там цягам там тыдня, да, ці 2-3 дзён, і сакратар паседжання. І гэты працэс павінна забяспечыць яшчэ дзеючы сакратарыят. Вось такая моя прапанова, каб больш на тэхнічным узроўні. А потым новы склад паглядзіць, ці было яму гэта проста зрабіць, ці гэта дадатковыя складанасці, і можа тады зменіць статут, каб ужо спікер там прызначаў апошні ці апошні склад там наступнае гэта паседжанне. Вось так, такая прапанова. Калі супярэчнасцяў няма, можа адзінае, што папрашу Еўгена падрыхтаваць адпаведны дакумент на одну старонку вось з гэтымі пунктамі, як мы будзем рухацца, каб адразу азнаёміць новых чальцоў з гэтым, ну, каб у нас быў адпаведны дакумент, протакол, на падставе якога мы гэта ўсё забяспечым, протакол даручэнняў, і зробім ужо спакойна кантраляваны пераходны перыяд ад КР 3-го склікання да КР 4-го склікання. Дзякуй вялікі.
Дзякуй вялікі, і на гэтым першае пытанне нашага агульнага паседжання аб'яўляю закрытым і пераходзім да пункту рознае. І ў пункце рознае я бы, па-першае, хацеў бы падзякаваць усім чальцам каардынацыйнай рады за тую працу яны, якую рабілі цягам гэтай кадэнцыі. Хацеў бы падзякаваць кіраўнікам фракцыі, сакратарыяту, віцэ-спікерке, віцэ-спікеру, бо мне падаецца, той досвед, які пражыла каардынацыйная рада трэцяга склікання, ён сапраўды ўнікальны. Ён сапраўды ўнікальны, і ён прадэманстраваў тое, што каардынацыйная рада гэта вельмі ўстойлівы інстытут менавіта, які будуецца не на асобах, не на персонах, а менавіта на інстытуцыянальных дакументах, якія дазваляюць яму працаваць нават у самых складаных сітуацыях. І менавіта гэта інстытуалізацыя дазваляе нам зараз размаўляць пра пераходны перыяд ад каардынацыйнай рады 3 да каардынацыйнай рады 4. Мы удасканальваем гэтыя інструменты. Таму всім вялікі дзякуй. Я думаю, што ўжо такіх агульных паседжанняў у класічным сэнсе можа і не будзе у гэтым складзе да наступнага склікання каардынацыйнай рады. Але ў любым выпадку усім вялікі дзякуй за працу, за той досвед, які я асабіста атрымаў на пасадзе спікера, бо ён таксама унікальны. І за тых, хто крытыкаваў каардынацыйную раду, знаходзячыся ўнутры яе, і тым, хто ўсё рабіў, каб яна захавалася і працягвала працу для беларусаў, дзеля беларускага грамадства і дзеля дэмакратычных зменаў Беларусі. Таму ўсім вялікі дзякуй і жыве Беларусь! Жыве вечна! Жыве вечна!